Сергей Законников, Хатынь. 26 камінов, 26 камінов, 26 і далеких, і близких мне снов. Ды плывуть і кричать надо мной груганы, что не сны, камины, о, не сны, камины. На холодном хранителе жить тишиня, толькі крик груганов, а ніяк не сунять. А ў вачах загараюцца раптам кастры, а з кастроў невыносныя стогны і крык. 26 тых кастроў, 26 тых кастроў, а ў кастрах мы, жывыя, заместа дроў. Понад белую Руссю палаюць кастры, над усёй зялёнай планетай кастры, надо мною кастры, подо мною кастры. Я не бачыў такое злавеснай зары. Дым і попел, не угледзіш нідзе сінявы. Вы, хатынцы, згарэлі, я, хатынец, жывы. Нашу памяць жалобныя будзяць званы, цішыню мне пачуць дапамогуць яны. Сэрца, слухай званы, помні ўсё, не стынь, як дагэтуль не стыне на лясной лугавіне моя рана, мой боль, моя памяць, Хатынь.